Біблія для маленькіх. Стары запавет. Бітва Гедеона. Калі народ Ізраіля стаў ізноў парушаць Божыя прыказанні, новыя ворагі абрабавалі краіну. Народ звярнуўся да Господа па дапамогу, і Господ адказаў на малітвы. Господ выбраў юнака Гедеона, каб дапамагчы народу. Да Гедеона прыйшоў анёл і сказаў: «Господ з табою, ты моцны чалавек, ты выратуеш свой народ». Гедеон здзівіўся. Як гэта можа здарыцца? Дом майго бацькі самы бедны, і мая сям'я самая малая. Потым Гедеон памаліўся да Господа. Мне патрэбны знак ад цябе. Я пакладу авечую воўну на зямлю. Калі раніцай яна будзе мокрай, а ўся зямля вакол застанецца сухою, я буду ведаць, што ты вызваліш наш народ. Наступным ранкам авечая воўна была мокрай, а зямля навокал сухою. Аднак Гедеону быў патрэбны яшчэ адзін знак. Ён сказаў Господу: «Калі на гэты раз авечая воўна будзе сухая, а зямля навокал мокрая, я буду перакананы, што ты выбраў мяне». Наступным ранкам воўна была сухая, а зямля мокрая. Гедеон упэўніўся, што Господ з ім. Ён сказаў: «Господ, я зраблю ўсё, што ты мне скажаш». Больш за 30 000 чалавек прыйшло ў войска Гедеона, але Господ сказаў: «Гэта вельмі шмат». Господ адкрыў Гедеону, што для перамогі патрэбны толькі 300 чалавек. Уначы Гедеон і ягоныя жаўнеры акружылі варожы табар. Усе разам, нечакана для ворагаў, яны затрубілі ў трубы, узнялі паходні і ўсклікнулі: «Меч Господа і Гедеона!» Ворагі перапалохаліся і ўцяклі. Так Божы народ перамог.